Получается, что у нас вот есть отдельный круг бизнесменов, которые живут в какой-то своей белорусской параллельной реальности, в которой можно не платить налоги, получать льготные кредиты в государственных банках и совершенно никак не докладывать населению, кому они поступают в итоге в карман. Гэтак улады насуперак нават уласным законам засакрэцілі інфармацыю датычна кампаніі сезону упакоўкі, частка якой належыць Александру Лукашэнку малодшаму, унуку узурпатара і сыну ягонага старэйшага сына Віктара. Адзіны дзяржаўны рэгістр юрыдычных асобаў і індывідуальных прадпрымальнікаў АДР проста адмовіўся даць журналістам-расследавальнікам з бюро медыа інфармацыю датычна кампаніі. Раней бюро медыа высветліла, што паводле рашэння ўраду дадзеныя ўсіх камерцыйных прадпрыемстваў, звязаных з Віктарам і Дзмітрыем Лукашэнкамі, складаюць падатковую таямніцу. Да таго ж адзіны дзяржаўны рэгістр часткова схаваў дадзеныя пра ўласнікаў Менскай міжнароднай гімназіі, якая падначальваецца Ірыне Абельскай, маці малодшага сына Лукашэнкі Мікалая.